На 5 дзён раней тэрміну завершаны энергетыкамі работы на цеплавых сетках ў другой зоне Гродна. Падача гарачай вады адноўлена ў дамах ад паўночнай міні-ЦЭЦ да ўрочышча Пышкі, часткі цэнтра горада, паўночнай прамзоны, мікрараёнаў Фарты, Пярэсілка і Пушкіна. Нагадаем, планавыя адключэнні ў Гродні пачаліся з 24 мая і завершацца 7 жніўня. На чарзе трэцяя зона. Гэта мікрараёны Дзевятоўка, Грандзічы, раён вуліц Мендзелеева, Шорса і Пралетарскай. Тут работы пройдуць з 5 па 17 ліпеня. З 26 ліпеня па 7 жніўня гарачай вады не будзе ў Занёманскай частцы горада. Гэта мікрараёны Вішнявец, Паўднёвы, Прынёманскі, Альшанка, Каўбасіно і Фолюш. Таксама ў гэтыя дні адключаць ваду ў раёне ЦЭЦ-2 і прамзоны Аульс. Як анансавана, энергетыкі прыкладаюць усе сілы для скарачэння тэрміну рамонтных работ. Так, летась працягласць адключэнняў не перавышала 10 сутак. У цэлым, што тычыцца рамонту і рэканструкцыі, якія праводзіць Гродна-энерга з выкарыстаннем ПІ-труб, заменена звыш 12 кілометраў цеплавых сетак. У гэтым годзе ў рамках падрыхтоўкі да ацяпляльнага сезона ўсяго запланавана заменіць звыш 32 кілометраў сетак. З іх амаль 30 кілометраў на сучасныя прадзізеляваныя трубаправоды, каля 24 км у Гродні і 6 км у Лідзі.